Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Як звычайна, нас можна слухаць і глядзець праз акаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, YouTube, Twitter. Цэнтр выбаркам не зарэгістраваў кандыдатамі ў прэзідэнты двух галоўных сапернікаў дзейнага кіраўніка Беларусі на сёлетніх выбарах — Віктара Бабарыку і Валерыя Цэпкала. Удзел у выбарчым марафоне працягнуць Андрэй Дмітрыяў, Святлана Ціханаўская, Сяргей Чэрачань і Ганна Канапацкая. Ну і, натуральна, Александр Лукашенко. Тое, пра што казалі, пра адмову ад далейшага удзелу ў выбарах усіх кандыдатаў, ну, апроч дзейнага кіраўніка Беларусі, я ізноўку папраўлюся, і адмовы ад атрымання кандыдацкіх пасведчанняў не адбылося. Але ці варта гэта было чакаць, і у што надалей ператвараюцца выбары? Пра гэта мы зараз пагаворым з філосафам Уладзімірам Мацкевічам. Добрый дзень, спадар Уладзімір. Вітанне. Спадар Владимир, вы напярэдадні дня рэгістрацыі кандыдатамі ў прэзідэнтаў напісалі у Фейсбуку такі допіс, дзе казалі пра тое, што варта было б усё ж такі патэнцыйным прэтэндэнтам у прэзідэнты праявіць такую грамадзянскую пазіцыю і адмовіцца атрымліваць пасведчанні кандыдатаў у прэзідэнты. Але вось ці сапраўды варта было гэтага чакаць? Вот рэальна, калі паглядзець на гэтых прэтэндэнтаў, на іх каманды, на іх словы, на іх дзеянні. Варта ці не варта чакаць, это іншае пытанне. Спадзявацца на гэта, але гэта было бы правільна. Гэта быў бы мужны грамадзянскі ўчынак з боку сумленных людзей. Нам усім здаецца, як усім, кемлівым і дасведчаным зацікаўленым людзям відавочна, што двое, як мінімум, з пакінутых кандыдатаў сумленнымі людзьмі не з'яўляюцца. А вось адносна Чэрачня былі пэўныя сумневы. Ну і можна, як тут некаторыя ўжо кажуць, зразумець Святлану Ціханаўскую, хтосьці там па-жаночы яе разумее, хтосьці яшчэ неяк, але мы не ведаем, як на яе ціснуць улады і як з ёю гандлююцца. Можа быць, ёй нешта там паабяцалі дачыненне да Сяргея выпусціць, ці там зняць абвінавачванні, там можа яшчэ што-небудзь, калі яна застанецца. Але тут варта адзначыць, што усе тыя, хто думаюць, што ўлады дурныя, што яны толькі гвалтам і сілаю могуць нешта зрабіць, павінны зразумець з гэтага, што улады вельмі так дасканала вядуць маніпуляцыі, маніпулююць грамадскай свядомасцю, захоўваюць інтрыгу, заахвочваюць людзей удзельнічаць у іх злачынстве дабравольна. І вось гэта добраахвотны удзел у гэтым махлярстве, у гэтым злачынстве, ён працягваецца, бо эксплуатуюцца розныя іррацыянальныя якасці людзей. Надзеі, спадзяванні, вера і так далей. Ціснуць на сумленне. То бок злачынцы маніпулююць тымі якасцямі людзей, якія мы ўсе лічым добрымі. І на гэтым і трымаецца, уласна кажучы, злачынства. Вось буквально паўгадзіны таму у мяне ў эфіры былі два зарэгістраваных кандыдатамі палітыка — Сяргей Чэрачань і Андрэй Дмітрыяў, і я ў іх канкрэтна пытаўся ўсё ж такі, чаму яны не зрабілі такі грамадзянскі ўчынак і не адмовіліся атрымліваць кандыдацкія пасведчанні, на што атрымаў адказ. Ён звыклы і не раз ужо гучаў пра тое, што
тады яны падманулі б чаканні і давер і спадзяванні тых людзей, якія пакінулі за іх подпісы, за іх вылучэнне кандыдатамі ў прэзідэнты. Ці аргумент для вас вось такі адказ? Не, это не аргумент, бо ўсе злачынства абгрунтоўваюцца добрымі нейкімі квазімаральнымі аргументамі. У дадзеным выпадку ніхто не спадзяецца ні на Черечня, ні на Дмітриева, ні на іх перамогу, ні на тое, што яны нешта змогуць зрабіць. Таму гэта хлусня. Іншая справа, што чалавек павінен захоўваць, мусіць захоўваць добрае імя, неяк годнасць сваю. І вось у дадзеным выпадку яны губляюць такую магчымасць захаваць сабе добрае імя і годнасць. Ведаеце, вось я тут трохі задумаўся, чаму з усіх папярэдніх выбараў, пачынаючы там з 95-го года, 94-го і далей, 2001, 2006 і так далей, не робіцца работа над памылкамі. Адзін Лявонаў, здаецца, пасля 2001 года напісаў невялічкую кніжачку, і то не вельмі глыбокую, працу над памылкамі. Чаму? Бо, ведаеце, ніхто не працягвае, паўдзельнічаючы ў выбарах, ніхто не працягвае палітычную дзейнасць, палітычную работу. У нас няма, скажем так, прафесійных палітыкаў. Ёсць прызначаныя людзі там, ці там звыклыя са сваімі ралямі, якія нібыта лічацца палітыкамі, а просто ездзяць на еўрапейскія там розныя саміты, кангрэсы і так далей, выдаюць сябе за палітыкаў. А паколькі ніхто, атрымаўшы паразу на папярэдніх выбарах, не пайшоў на іншае, то каму патрэбна гэтая праца над памылкамі? Вось ніхто гэтых памылак не робіць. І зараз Сергей Черечень і, пра Дмітриева я не кажу, бо ён уже згубіў сваю годнасць і імя яшчэ пасля 10-го года, і вось гэты удзел у фальшывай кампаніі Караткевіч 15-го года, там клейма няма дзе ставіць на гэтым чалавеку. Але і Сергей Черечень таксама першы і апошні раз удзельнічае ў палітычным жыцці. Так што яму таксама не трэба аналізаваць памылкі, аналізаваць тыя захады, якія робяцца. Ён нясе вось гэтую ахінею пра тое, што ён там нібыта падмане людзей, якія там яму даверыліся. Гэта ўсё ерунда. Вось зараз якраз давераць можна было б тым, хто праявіць салідарнасць, хто зразумее, што калі твои калегі по гэтай хай сабе безглуздай кампаніі сядзяць за кратамі, калі з вами робіцца толькі тое, што хоча Ярмошына, што вы атрымоўваеце пасведчанне, нібыта нармальнай сітуацыі, якімі можна ганарыцца, кандыдаты ў прэзідэнты. Гэтыя фількіны граматы вы атрымоўваеце з рук злачынцаў. Як вось гэта можна ацэньваць? Толькі так. Уявім сабе такую фантастычную сітуацыю, што пачытаўшы ваш допіс у Фейсбуку, паслухаўшы вашыя выступы, заклікі да праявіць грамадзянскую пазіцыю і адмовіцца ад кандыдацкіх пасведчанняў, яны ўзялі і адмовіліся. І тут два моманты. Усё ж такі, як вы лічыце, калі адмаўляцца, то варта ж было б усім, калі за столькі гадоў нават дэмакратычныя сілы не здолелі адзінага кандыдата абраць, сапраўды адзінага, таму што нават Міленкевіч па вялікаму рахунку не быў адзіным кандыдатам. Ці здольныя ли яны б тут былі вот зараз за дзень, за два узяць і дамовіцца на такое супольнае дзеянне? Гэта першае, а па-другое, застаўся Лукашенко адзін. І што? Вы адразу некалькі пытанняў. Да, я сказаў, што тут два. Давайте з першага, магчымасць дамовіцца. Давайте ад пачатку. Ведаеце, Дмітр,
Э, Читать мои дописы в Фейсбуку – это одно. Да? Читали вы мою книжку про выборы 95-го года, где я тлумачил по разделах, там выборщики, медыі, грошы, кандыдаты і так далей па раздзелах тое, што ўжо бачна было тады, як робіцца вось гэтае маніпуляванне на выбарах. Гэта кніга, яна даследчая кніга на досведзе свайго асабістага ўдзелу у парламенцкіх выбарах 95-го года. Потым тое, што я пісаў пра стан супольнасцяў, пра грамадзянскі дыялог, пра партыі, гэта даследчыя кнігі. А тыя, хто ведаюць мяне толькі по Фейсбуку, ну, напэўна, там у Фейсбуку я часто бываю эмацыянальным там, і так далей. Але грунтоўная праца. І вось гэта у першую чаргу павінны вывучаць нашыя палітыкі. Аднойчы, калі выводзілі Богданкевича з уже зачыненага Верховнага Савету, дзе ён узначальваў фракцыю грамадзянскае дзеянне, журналісты заўважылі в яго тэчцы маю кніжку, вось якраз пра выбары 95-го года. Спыталіся, што вы чыталі Манскевіча. Ён кажа, не, ну выпадкова так апынулася у мяне гэтая кніга. Ведаеце, паколькі нашыя палітыкі, так званыя палітыкі, нічога не читаюць, не займаюцца навукаю, не займаюцца аналітыкаю, скардзяцца як апошнія абывацелі на тое, што там шмат букваў, шмат літараў ім не прачытаць, не асіліць. Вось ад гэтага ўсё і адбываецца. І сёння, канешне, тое, што няма аб'яднання, тое, што няма адзінага і так далей, гэта ўсё не толькі за, ну, так бы мовіць, з-за таго, што несумленны гэтыя людзі. Гэта яшчэ і з-за неадукаванасці. Яны проста не ўмеюць дамаўляцца і не ўмеюць думаць маштабамі краіны, нацыі. Яны кожны думае пра свае інтарэсы, або асабістыя, або карпаратыўныя і так далей. І вось мы, гледзячы на гэта, павінны пытацца сябе. Вось гэты чалавек нешта робіць для краіны, ці ён проста карыстаецца нашай сімпатыяй ці там нашымі апініямі ў дачыненні да палітыкі, каб скарыстацца імі для набыцця там асабістай папулярнасці, там яшчэ чагосьці і так далей. Што ён дбае толькі пра асабістыя ці карпаратыўныя інтарэсы. Карпаратыўныя, гэта значыць яго партыі, там, яго групоўкі і так далей, і так далей. І вось відавочна, што тыя, хто прыдумваюць вось такія адмазкі, як вам сказалі сёння Дмітрію і Черещин, яны думаюць толькі пра сябе. Толькі пра сябе. Ну і навошта вам такія палітыкі, якія думаюць толькі пра сябе, а не пра вас, не пра грамадзянаў, не пра супольнасць, не пра краіну, пра нацыю тым больш. Добра, і да працягу, калі ўявіць все ж таки, што пачыталі вашу кнігу, зрабілі працу над памылкамі, здолелі дамовіцца, прыслухаліся да голасу розуму, зняліся. Няўжо, калі адзін застаўся Александр Лукашенко на гэтай выбарчай кампаніі, гэта зашкодзіла б яму працягнуць і пераабрацца? Ну, глядзіце, тады ўжо ідэя таго, што ў гэтым махлярстве не трэба удзельнічаць, яна была б дасяжная, ну, зразумелая нават людзям, якія ніколі ўвогуле не цікавіліся палітыкай. Ішла б размова толькі пра плебісцыт, фактычна. Вы давяряеце Лукашенку ці не? І гэты недавер сёння мы ведаем, ну, 97% гэта, конечно, значнае перабольшванне, але больш за палову, там, не ведаю, 60-80% грамадзянаў і проста беларусаў, нават дзяцей, ужо разабраліся, ужо ведаюць, хто такі Лукашенко, і ўжо не хочуць яго на пасадзе прэзідэнта. І вось сёння у іх марныя спадзяванні на тое, што можна яго пераабраць, калі аддаць голас за нібыта альтэрнатыўнага кандыдата. А калі б ён застаўся адзін у гэтым бюлетні, у іх не было б ніякіх сумненняў, у якое месца ставіць сваю галачку. У іх не было б сумнення у тым, ці хадзіць на гэтыя махлярскія выбары, ці не хадзіць. І значна прасцей было б арганізаваць усенародны
супраціў гэтаму рэжыму. Спачатку вось такі маўклівы, негвалтоўны супраціў, а потым падмацаваць, калі мы ўжо змагаліся б за непрызнанне гэтых выбараў, падмацаваць і плошчаю ўжо і актыўнымі дзеяннямі. І гэта было б значна прасцей даводзіць там і так далей. Ужо не было б ніякіх увогуле рацыянальных аргументаў за ўдзел у гэтым махлярстве. Я працягну просто прыгадваць сказанае маімі удзельнікамі майго эфіру папярэдняга, і той же самы Дмітрыеў кажа, што ну вот глядзіце, зняліся мы ўсе, застаецца адзін Лукашенко ў спісе. Прыходзіць чалавек галасаваць, які вот ён нават у гэтых там 97 ці 70 ці 60% якім надакучыла гэта ўсё, бярэ бюлетэнь, і там вот няма альтэрнатыўнага кандыдата, маўляў, і не ведае, што рабіць далей. Разгубленасць нацыя уся, якая вот не ведае, як сябе у такім выпадку паводзіць. Вам бачыцца гэта разгубленасць нацыі у выпадку аднаго імя ў спісе? У нас ёсць месяц, цэлы месяц для агітацыі і прапаганды. І Дмітрыеў, нават не будучы кандыдатам, як быў бы сумленным чалавекам, мог бы пісаць. Ён просто не здольны пісаць артыкулы, там яшчэ штосьці такое і так далей. Пісаць, гаварыць, праводзіць тыя самыя сустрэчы са сваімі прыхільнікамі ў рэгіёнах, і паўсюль казаць, што выбараў такіх няма. І нават калі ўсё ж такі вы пойдзеце на гэты выбарчы участак, у вас застаецца выбор. Вельмі проста. Сказаць не. Не гэтай уладзе, гэтаму рэжыму і персанальна Лукашенко. Гэты выбор у вас застаецца, нават калі вы прыйшлі на участак і там у бюлетню толькі адно прозвішча. І за гэты выбор трэба было б агітаваць цэлы месяц, мы маглі б гэта рабіць. І Дмітрыеў мог бы рабіць гэта, і Чэречень мог бы рабіць і так далей. Але ў іх сумлення няма, яны не ведаюць, што рабіць, толькі, ведаеце, займаць месца кандыдата. То бок месца іх нібыта красіць і робіць палітыкамі. Ну не станеш ты палітыкам, калі табе выдалі пасведчанне, што ты кандыдат у прэзідэнты. Ты як быў лохам і дурнем, так і застаўся нават з гэтым пасведчаннем. Дмітрый Ефремаў пытаецца у вас: спадар Мацкевіч, дайце, калі ласка, контраргумент тэзісу Шрайбмана, што няма прыкладаў, калі б спрацоўваў байкот. Ну, маецца на ўвазе прыкладаў у гісторыі сусветнай супраціву. Ну, па-першае, нават у тым даследаванні, на якое спасылаўся Шрайбман, пра 4% паспяховых байкотаў сказана. 4% гэта не так і мала са 170, якія там былі прааналізаваныя. Але я ніколі не казаў, што байкот адразу пераможа рэжым. Байкот гэта толькі адно з дзеянняў у комплексе мераў, якімі мы павінны зрабіць нелегітымнай гэтую ўладу. Бо выбары нелегітымныя, таму іх трэба сарваць, фізічна сарваць. Не расказваць потым у артыкулах, там, не ведаю, еўрапейцам, там, камусь яшчэ, што фальсіфікаваныя былі выбары. Раз і яны фальсіфікуюцца ўжо заранёў. Фальсіфікацыя пачалася пасля парламенцкіх выбараў, у двукосці, зноў жа, парламенцкіх і двукосці выбараў 19-го года. Ужо пачалася падрыхтоўка з адміністратыўным ресурсам, падрыхтоўка гэтых выбараў. І мы ведаем, што яны фальсіфікаваны ад пачатку. Калі 9 траўня абвесцілі, это ўжо была фальсіфікацыя, там і так далей. І вось і гэта ўсё трэба тлумачыць зараз. Зараз, у гэты месяц, калі усе засяродзілі ўвагу на гэтай падзеі, галоўнай падзеі не толькі 2020 года, палітычнай, можа быць, галоўнай падзеяй з'яўляецца гэта пандэмія каранавірусная і крызіс, які на нас ужо звальваецца. Але палітычная падзея — гэта выбары у нас. Галоўная падзея. Дык вось гэтая галоўная падзея
Яна прываблівае, там, засяроджвае ўвагу ўсіх людзей, нават якія не думаюць ні дня паміж выбарамі пра гэтыя выбары, пра палітыку ўвогуле. І зараз якраз самы час ўсё гэта тлумачыць. Але тлумачыць гэта цяжка, калі людзі раптам паверяць, што нейкі Дмітріев, нейкая Канапацкая, там с рэйтынгам у 0,1% складаюць альтэрнатыву Лукашенко. Ну, вось як тлумачыць гэта людзям, якія не думалі, гадамі не думалі ні пра якую палітыку. А вось калі там адзін кандыдат, адно прозвішча ў бюлетню, тут зусім іншая справа. Людзі зачапіліся за слова байкот. Я просто зраблю такую рэмарку невялікую, што спадар Мацкевіч да байкота такога вот, можа быць, і не заклікаў апошнімі гадамі. Шла размова пра няўдзел. Тым не менш, вось пішуць, байкот не перашкода выбарам. Адміністрацыйны рэсурс здольны зрабіць яўку. Ну вось сапраўды ўсё ж таки шмат у чым абапіраецца дзеючая ўлада на адміністрацыйны рэсурс, і нават пры тым, што пачытаюць вот зараз вашу кнігу, прыслухаюцца да вашых довадаў і зробяць нейкі там грамадзянскі ўчынак, зарэгістраваныя кандыдаты, адміністрацыйны рэсурс можа дапамагчы зрабіць усё што заўгодна. Ну так, не трэба, немагчыма скідаць у ліку адміністрацыйны рэсурс. Улады гэтым і робяць. Толькі сёння мне распавяла адна кабета пра тое, што ў іх сям'я падзялілася. Дачка арганізуе пікеты, а сын, які працуе на інтэграле, вымушаны быў падпісацца за Лукашенка, як і за кандыдата, пад прымусам, пад пагрозаю звальнення з працы. І таму ён баіцца. Вось зараз і падзел ідзе па сем'ях, і мы ведаем, што ў сем'ях кагосьці ціснуць, а астатнія члены сям'і не хочуць падстаўляць чалавека, асабліва калі ў яго добрая праца, там пасада і так далей. Мы ўсе гэта ведаем. І толькі шырокая інфармацыйная кампанія магла б перахіліць на наш бок вось гэтае меркаванне нават у межах адной сям'і, каб у гэтай сям'і, пра якую я зараз распавядаю, да, большую вагу мела б меркаванне сестры, а не брата. І зараз ужо маці схіляецца да сестры, да таго, як супраць, а не за. І гэта ж все дынамічныя працэсы. Так, той, хто пытаўся ў вас, мае рацыю. До 2019 года я не заклікаў да байкоту, бо разумеў, наколькі гэта складана і ресурсна не забяспечана. Але у 2020 годзе зараз у нас няма іншага выйсця, таму я пачаў заклікаць пра байкот. Але калі зарэгістраваліся ініцыятыўныя групы па вылучэнню Бабарыкі і Цыпкала, я напісаў тады таксама на навінах Бай, Белапане гэта стаіць, што байкот не адбудзецца. Я это уже разумею, што ён не адбудзецца, не гледзячы на тое, што я па-ранейшаму лічу, што гэта была адзіная правільная стратэгія, відавочна, што ён не адбудзецца. І зараз уже досыць позна, і магчыма было б толькі пры зняцці усіх кандыдатаў, адмовы іх ад удзелу ў гэтым махлярстве. Але, ну паглядзіце, тых, каго мы лічым лідарамі і палітыкамі, несумленныя людзі. Несумленныя, раз яны не знімаюцца. Яны не дальнабачныя людзі, яны не могуць пралічваць наступствы гэтага. Яны удзельнічаюць свядома і актыўна удзельнічаюць у падмане кожнага з нас, выбаршчыкаў. Ну і так да гэтага і трэба ставіцца. Выбары, увогуле палітыка, гэта вельмі сур'ёзная гульня. Гульня, якую можна параўнаць толькі з вайною, асабліва у вось такіх вострых сітуацыях, як у нас. Ідзе вайна. Рэжым вядзе вайну супраць народу. Народу Беларусі, які на сённяшні дзень яшчэ не разабраўся, што супраць яго вядзецца вайна. А на вайне як на вайне.
Іван Аршанскі ну как бы удакладняецца, можа быць, ці сваё меркаванне выказвае наконт таго, што ну вот да прыкладу адмовіліся б ад атрымліваць кандыдацкія пасведчанні сёння гэтыя удзельнікі выбарчай кампаніі. Такім чынам зняліся б з выбараў. І Іван Аршанскі кажа, а які ў гэтым сэнс, бо ніхто б ну губляецца як мінімум месяц агітацыйны. Можа, няхай здымуцца, да прыкладу, 1 жніўня, а да гэта хаця б крыху выкарыстаюць дзяржаўныя СМІ для данясення сваёй пазіцыі. Вось гэтае меркаванне, уже не хочу называть гэта лухтой, я чуў і ў 2006, і ў 2010, і ў 2015, да, што падчас выбарчай кампаніі кандыдаты там ці хтосьці, апазіцыя будзе выкарыстоўваць дзяржаўныя каналы. Вам давалі на папярэдніх выбарах, вам давалі выкарыстоўваць гэтыя каналы, вам давалі некалькі хвілінаў на БТ, да? І больш таго, ганебная рэжысура гэтых рэчаў была. Вы там выглядаеце непрывабна, вы нічога там данесці не можете. І тыя, хто яшчэ сумняваўся, гледзячы на тое пажорышча, якое робіцца на БТ для кандыдатаў, яны кідаюць гэта і кажуць, ну што, вось за гэтых зайчыкаў ці там наіўных людзей галасаваць? Вось, ну, чаму вы не вывучаеце досвед мінулых выбараў? 2010 год, калі там 9 кандыдатаў выйшлі на гэтыя дэбаты, пастаялі за сваімі стойкамі на цэнтральным беларускім тэлебачанні. І што гэта дало? Што гэта дало? Людзі выйшлі на плошчу не за кого з вас. Яны выйшлі за абурэнне тым, што адбылося. І зараз таксама, што за Ціхановскаю пойдуць людзі на плошчу, ці за Дмітріева, ці за Черечня. Людзі будуць абураныя гэтым падманам. Яны выйдуць на плошчу і супраць вас таксама. І гэта трэба разумець. А тое, што вы данесце, хто вам мешае сёння даносіць? Ось хто мне мешае там даносіць свае думкі? Я даношу гэта праз вас, праз Еўрарадыё, праз незалежныя сродкі інфармацыі, якія мяне трываюць. У адрозненні, напрыклад, там ад Радыё Свабоды зараз или там ці ад Тутбая, якія не любяць мяне там даваць, пускаць і так далей. Але я раблю тое, што я магу рабіць. І гэты месяц кожны, хто умее пісаць, умее гаварыць, каму ёсць што сказаць, не маўчы, гавары, данось. А тое, што не дзяржаўныя тэлеканалы вас не пакажуць, так вас і так не пакажуць. Пакажуць Дмітріева, пакажуць Канапацкую. А вы што, не бачыце, што яны хлусяць? Яшчэ адзін аргумент за тое, каб выбары прайшлі спакойна, скажем, назовем гэта так, каб паўдзельнічалі ну, пэўныя кандыдаты, хай яны там спойлеры, не спойлеры, там, аб уласных толькі інтарэсах дбаюць ці не толькі, але кажуць пра тое, што любая напруга, любое такое супрацьстаянне ўнутры краіны, яно небяспечна з пункту гледжання расійскага боку, што вось, маўляў, Крэмль толькі як такі змей удаў сядзіць і чакае, пакуль тут нешта такое супрацьстаянне ўнутранае будзе, каб накінуцца і зжэрці Беларусі. Маўляў, давайте не будзем правакаваць. Што рабіць? Як і не справакаваць з аднаго боку, а з другого боку і нейкіх зменаў ўсё ж таки дамагчыся? Злавешчы амерыканскі імперыялізм таксама не дрэмле. Натаўскія войскі стаяць под Беластокам, там под Альтусам, Друскінікаю, под Вільняй і так далей. Мы у коле ворагаў. Сёння, канешне, толькі маналітная нацыя, згуртаваўшыся вакол Лукашэнкі, здольна супрацьстаяць вось гэтаму агрэсіўнаму свету, які намерыўся знішчыць адзіную дэмакратыю, адзіную свабодную краіну ў свеце, нашу сінявокую бацькаўшчыну. Ну што за глупствы? Дзе вы бачылі гэтыя расійскія войскі? Што вы нас пугаеце? Каб украінцы баяліся, яны б стаялі на Майдане.
Вось навошта палохаць людзей той пагрозай, якую не бачна і якая ніколі не прыйдзе, калі мы сапраўды будзем адзіныя. І мы паказалі, што незалежнасць для нас каштоўная ў мінулым годзе. Показали, шмат людзей на гэта выказаліся. Усе гэтыя алгарытмы даследаванняў там інтэрнэт-супольнасці, якую распаўсюдзілі на генеральную сукупнасць пры адсутнасці сацыялогіі, паказалі, беларусы за незалежнасць, яны так проста яе не аддадуць. Не палохайце нас вось гэтай прывіднай Масквой, Крэмлём і так далей. Сёння мы вырашаем лёс уласнай краіны, сваёй краіны. Ну так, тут я как бы і не тое, што хацеў бы некага напалохаць, сам палохаюся, калі чытаю пэўныя матэрыялы, інтэрв'ю, аналітыку, але тым не менш ўсё ж такі вот вы прыгадалі Украіну, Майданы, але вопыт Украіны, Крым, Донбас таксама перад вачыма. Ну так на Донбасе, у Крыме там была вельмі моцная расійская прапаганда, і там людзі якраз западалі на гэтую прапаганду, адрозненне ад Кіева, Львова там і астатніх. Да? І на сённяшні дзень паглядзіце, расійскія вось гэтыя тролі, інтэрнэт-рэсурсы, нават тэлебачанне не маюць уплыву на грамадскую думку беларусаў. Не маюць. Не мае тут Расія шырокай і магутнай падтрымкі. А калі яна не мае, то, як кажуць, кожны раз, ідучы на вайну, палкаводцы даследуюць стан насельніцтва краіны, якую ім імкнуцца акупаваць. І калі яны бачаць там адпаведныя настроі, яны разумеюць, што калі яны туды прыйдуць, то зямля будзе гарэць у іх пад нагамі. Не прыйдуць сюды расіяне. Это не Донбас, это не Крым. Там сустракалі расійскія войскі, сустракалі, давалі ім все, што неабходна і так далей. А як толькі яны сунуліся далей, ім далі па мазгах. І ў Адэсе далі, і ў Харкаве далі. Ну, будем спадзявацца, да, я вельмі хацеў бы верыць і так падзяляць ваш аптымізм, тым не менш слухаю там пэўных экспертаў і сам назіраю, які кажуць пра тое, што да 70% беларусаў, ну, калі з кветкамі сустракаць не будуць, то, можа быць, скажуць, а можа так вот і лепей будзе. Тым не менш, Павел Скіба пытаецца у вас, спадар Мацкевіч, ці лічыце вы, што пэўныя кандыдаты залежаць ад куратараў спецслужбаў РБ і РФ? Ну, ведаеце, для мяне па сённяшні дзень з'яўляецца невысветленым, наколькі беларускае КДБ падпарадкаваны расійскаму ФСБ. Тое, што яны працуюць супольна і дзеянні распрацоўваюць разам і так далей, ну, пра гэта, напэўна, можна ўжо меркаваць упэўнена. А вось наколькі цалкам падпарадкаваны, я не ведаю. Што тычыцца кандыдатаў, то, канешне, і Канапацкая, і Дмітрыеў, яны шчыльна працуюць са спецслужбай, ці наадварот. Спецслужбы шчыльна працуюць з імі. Што тычыцца Чэречня, у мяне няма такіх звестак. Я не барадач, які казаў, там, прыводзіў нейкія факты. У меня такіх фактаў няма, і самому Владимиру Барадачу, ну, не хочется мне ось так, безумоўна, даверяць. Можа быць. А? Я баюся зараз, што спецслужбы КДБ ці нейкія там добразычлівыя людзі уплываюць на Светлану Ціхановскую. Я не здзіўлюся, калі ёй паабяцалі, што калі яна не здымецца з выбараў, то, скажем, будзе нейкае паслабленне там Сергею, які сядзіць за кратамі. Можа быць, з ёю гандлююцца такім чынам. Я гэтага не ведаю, бо я дакладна ведаю, што Светлане распавялі правільны парядак дзеянняў, што яна, калі зарэгіструюць Бабарыку, там казалі, то яна лепш бы знялася на карысць Бабарыкі. Калі не рэгіструюць і Бабарыку, то трэба здымацца. Яна не знялася. Сёння яна не адмовілася прыняць вось гэты мандат ад Ярмошынай. Чаму? Ведаючы, як правільна рабіць у гэтых умовах,
Я думаю, што менавіта таму, што яе апрацавалі. Ці запалохалі, ці там падманулі нейкімі абяцанкамі. Ну і на заканчэнне ўсё ж таки я прыгадаю яшчэ раз нашу сённяшнюю размову з Дмітрыевым і Чэрышнім, якія ўсё ж таки не выключылі такой сітуацыі у бліжэйшыя вот гэты месяц, пры якой яны ўсё ж таки здымуцца з выбараў. Ваша бачанне, дакладней ваша парада, вось каб паспрабаваць захаваць тое, што засталося ад твару, так бы мовіць, і выявіць грамадзянскую пазіцыю, што б вы параілі зараз зрабіць? Ну, сёння здымацца, сёння самы час, найлепшы час для гэтага. Што я магу яшчэ параіць? Я ўсе парады ўжо выказаў, ужо яны напісаныя, былі зробленыя і так далей. Усе аргументы прыведзеныя. Я не думаю, што для Дмітрыева, які калісьці на працягу там амаль 2 гадоў вельмі уважліва прыслухваўся да таго, што я гаварю, там рабіў свае высновы, але ж менавіта для сваёй карысці, для сваіх асабістых інтарэсаў. Дмітрыеў непросты чалавек. Вось Чэрышень мне падаўся збольшага наіўным вельмі. А Дмітрыеў не, ён добра ведае і добра разумее, што ён робіць. Таму яму няма патрэбы ў маіх парадах там і так далей. Ён вывучае ўсё, што я кажу і пішу і так далей, але слухаецца ён зусім іншым. Ну, як, прынамсі, і астатнія, дарэчы, і Бабарыка з Ціханаўскай таксама, бо Ціханаўскай распавядалі ўсё, што трэба рабіць. Але чалавек або закладнік уласных хібаў у мысленні, або закладнік сілаў, якія ім гуляюць. Дзякуй вялікі. Ну вось такая пазіцыя і меркаванне наконт сёлетняй электаральнай кампаніі у філосафа Уладзіміра Мацкевіча, якога, на жаль, мала хто з палітыкаў слухае, а кнігі яго ўвогуле, як мы падазраем, наўрад ці чыталі і дарма. Заўважу я вам. Дзякуй вялікі. Уладзімір Мацкевіч, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і яе прамовы. Слухайце і глядзіце нас.